программы компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. День добрый, панове! Вёска Добраўляны, Смаргонский район, Гродненская область, Республика Беларусь. Ну что, панство, поглядим, что тут цікава. Упершыню у летапісах Добраўляны узгадваецца, панове, у 16 стагоддзі. А належалі тады яны шляхцічам Зяновічам. Але Зяновічу ўзялі іх і прадалі ашмянскаму падкамор'ю Адаму Роскаму. Але і Адам Роскі таксама тут доўга не заставаўся. І вось Добраўляны, кажуць, пайшлі па руках. Тут уладарылі і стаброўскія, жабінскія, паднебенты, уніхоўскія. І хто ведае, колькі б яны яшчэ пераходзілі з рук у рукі, калі б у 18 стагоддзі Павел Сангушка не набыў Добраўляны у свайго цесця Якуба Дуніна за 250 000 злотых. Павел Сангушка быў палкоўнік гварды Вялікага княства Літоўскага і нават з'яўляўся прэтэндэнтам на трон Рэчы Паспалітай. І вось Павел Сангушка вось тут у Добраўлянах, нягледзячы, што ў яго было шмат маёнткаў у Польшчы, на Украіне, у Славакіі, але ён вось тут вырашае стварыць сваю рэзідэнцыю і закладае вось гэты старажытны парк. А ў парку тут будуе палац у стылі барока. І вось Сангушкі ўладарылі ў Добраўлянах аж да 1785 года. А вось у гэтым годзе сын Паўла Сангушкі Геранім з'язджае на Валынь, а Добраўляны прадае. Набылі у Сангушак Добраўляны браты Абрамовічы. Ну, але росквіт сапраўдны тут пачаўся, панове, не пры Абрамовічах. А калі ў 1818 годзе палац, старажытны парк і вёсачку Добраўляны вось гэтую набылі шляхтычы Адам і Александра Гюнтэры. Александра Гюнтэр паходзіла з роду Тызенгаузаў, яна была мастачка. А Адам Гюнтэр таксама быў чалавек вельмі адукаваны, творчы, ён паходзіць са старажытнага нямецкага роду, яго продак служыў яшчэ Яну Сабескаму. Вось пры іх тут у Добраўлянах і пачаўся сапраўдны росквіт. А поўнае імя гэтага шляхціча Адам Гюнтэр фон Гейдельсгей. Энцыклапедычная даведка. Адам Гюнтэр нарадзіўся 2 студзеня 1782 года. Калекцыянер, юрыст, грамадскі дзеяч. Скончыў Віленскі універсітэт. Падчас вайны 1812 года быў загадчыкам вайсковага шпіталя ў Мінску. З 1818 года старшыня галоўнага мінскага суда. Уваходзіў у масонскія ложы «Шчаслівае вызваленне», «Руплівы Ліцвін». У сваім палацы ў Добраўлянах сабраў мастацкую галерэю, дзе знаходзіліся працы Чаховіча, Норбліна, Арлоўска, Рустэма, Дамеля, Смуглевіча, а таксама калекцыю зброі, бібліятэку, дзе сярод рукапісаў зберагаліся і так званыя папкі Гюнтэра. Там былі гравюры і малюнкі вядомых мастакоў 17-19 стагоддзяў, экслібрысы, карты, візіткі, афішы. Сядзіба Гюнтэра ў Добраўляны стала асяродкам літаратурнага і мастацкага жыцця края. Калі Адам Гюнтэр набыў Добраўляны, то палац Сангушкаў быў у такім не лепшым стане. І вось Адам Гюнтэр запрашае з Вільні дойліда Яна Барэцці, і Ян Барэцці за 7 гадоў з 1823 па 1830 год цалкам перабудоўвае палац Сангушкаў з барочнага стылю ў класічны стыль. Але як вы зразумелі, панове, палац да нашых дзён не захаваўся. Вось гэтыя падмуркі – гэта адзінае, што засталося ад палаца Гюнтэраў, які стаяў вось тут, на гэтым месцы. А пасля Першай сусветнай вайны ён быў крышку пашкоджаны, а пасля Другой сусветнай вайны яго разабралі проста на цэглу, з якой пабудавалі розныя калгасныя гаспадарчыя пабудовы. А выглядаў палац Гюнтэраў, які стаяў на гэтым месцы, вось так.
Адам Гюнтер любіў падарожнічаць, і з кожнага свайго падарожжа ён прывозіў старажытныя розныя рэчы, карціны. І ў палацы Гюнтера была вялізная карцінная галерэя. І вось сярод іншых прац там выдзялялася праца мастака Смуглевіча, партрэт кашталяншы Агінскай, якая сядзіць і трымае ў руцэ сагнуты ў трубачку срэбны талер. А гісторыя гэтага партрэта такая, што калі кашталянша гэта была ўжо старенькая агінская пані, то да яе прыйшлі дзеці яе, ну і пачалі казаць, што мама, вось вы ведаеце, вы ўжо старая, дай Бог вам, канечне, здароўя, але мала ці што можа здарыцца, можа б вы перапісалі свае маёнткі на нас? На што та ўзяла вось талер срэбны і двума пальцамі сагнула яго ў трубачку. Вось такі быў яе адказ сваім дзеткам. Вось такія яны былі нашы старажытныя беларускія шляхцянкі. А яшчэ ў палацы Гюнтэраў была вялізная бібліятэка, дзе было вельмі шмат рукапісаў. Але быў там рукапіс адзін, якім Гюнтэр вельмі даражылі. Гэта рукапіс паэмы Адама Міцкевіча «Гражына» і ягонай байкі «Сабака і воўк» з асабістым аўтографам Адама Міцкевіча. Ну, а на самым ніжнім паверсе палаца знаходзілася каплічка. І вось гэтая капліца як бы выконвала і ролю такого своеасаблівага музея. Там захоўвалася зброя старажытная. І вось што цікава, што у энцыклапедыі гісторыі Беларусі саміх дабраўлян няма, а вось дабраўлянская збраёўня ёсць. Энцыклапедычная даведка «Дабраўлянская збраёўня». Калекцыя ваеннай зброі і амуніцыі 13-19 стагоддзяў, сабраная Адамам Гюнтэрам. Экспанаты – шлемы, латы, парахоўніцы, алебарды, чаканы, стрэлы, баявыя сякеры, лукі, даспехі крыжакоў і іншыя. У калекцыі былі ўзоры ваеннага і паляўнічага ўзбраення розных старажытных беларускіх магнацкіх радоў, якія падкрэслівалі гераізм, рыцарства і шляхетнасць беларускага народа. Адама Гюнтера цікавіла не толькі старажытная зброя, кнігі, рукапісы, карціны. Тут у яго быў яшчэ адзін музей. Музей сялянскага быту. Вось тут былі зроблены такія сялянскія старажытныя хаткі пастаўленыя. Стаялі тут борці, віселі розныя рыбалоўныя снасці, сялянскія прылады працы. І наогул да сялян тут сталіся вельмі добра, з павагаю. Дарэчы, вось гэтае паселішча мела зусім назову іншую, а не дабраўляны. А называлася дубраўляны, ад слова дубрава. Але вось пры Гюнтэрах, таму што тут сяляне жылі вельмі добра, і што тут заўсёды былі рады гасцям, то гэту вёску пачалі называць дабраўляны, ад слова «дабро». Анализа грусть до дожди. Обещал вернусь навсегда, но ушел совсем, не жди. Тихо огонек от свечи, стынет самовар на столе. Если бы не пуля в ночи, прожил бы еще 100 лет. Он придет, диплом он коснется глаз. Пры Гюнтэрах слава аб дабраўлянах разляцелася па ўсёй Беларусі і Польшы. І сюды пачалі прыязджаць дзеячы польскай беларускай культуры. Тут быў Ян Рустэм, Бахматовіч, Смуглевіч, сюды прыязджаў Адынец, тут быў Станіслаў Манюшка, Ігнацій Ходзька сюды прыязджаў, Ян Ходзька, а там аж Зан у палацы Гюнтэраў пражыў цэлы месяц. Ну і заўсёды гасцям тут былі рады. Ну, як кажуць у нас на Беларусі, госць у хату
гостяго ў хату. Ну, а частавалі іх, ну, вядома, рознымі прысмакамі, якіх тут было шмат, якія захоўваліся вось тут, у гэтай старажытнай лядоўні. Дарэчы, панове, вось гэтая лядоўня тут яшчэ 3 гады назад стаяла цэленькая, але вось адному мясцоваму жыхару спатрэбілася цэгла. Ён узяў эту лядоўню і разабраў сабе на цэглу. І ад лядоўні старажытнай засталіся вось толькі адныя гэтыя падмуркі. Шматлікія госці, якія прыязджалі сюды і, пасядзеўшы за сталом з гаспадарамі, ішлі гуляць вось у гэты чароўны парк, які аказаў, што гэты парк быў закладзены яшчэ пры сангушках. Ну, а ўжо Адам Гюнтер сюды прывёз розныя экзатычныя дрэвы і кусты. Тут раслі калісьці срэбная і залатая ніца-вярба. А тут па парку было вельмі шмат альтанак, статуэтак, вакол ляжалі памятныя камяні, ну і выкапаны былі сажалкі, а пасярод сажалак былі такія невялічкія выспачкі, да якіх ішлі масточкі. Zum ersten Mal alleine in unserem Versteck. Ich seh nach unseren Namen an der Wand und wisch sie wieder weg. Ich werd dir alles anvertrauen. Warum bist du abgehauen? Komm zurück, nimm mich mit. Komm und rette mich. Ich verbrenne in der Licht. Komm und rette mich. Ich schaff's nicht ohne dich. Komm und rette mich. Rette mich. Ускрозь тут па парку гулялі перапранутыя ў пастушкоў музыкі, якія ігралі на жалейках. І музыка тут чуваць была ва ўсіх куточках парка. А яшчэ ў парку стаяў шалаш, у якім раздавалі розныя малочныя прысмакі. А таксама побач стаяў шалаш, дзе частавалі гарбатаю. Але гасцей здзіўлялі акторы, якія якраз з'яўляліся вось тут, у лагчынцы ля гэтага вось раўчачка і пачыналі разыгрываць літаратурных герояў Эсмеральда і Квазімода. Калісьці, панове, тут вось такіх памятных камянёў стаяла вельмі шмат. І на іх на кожным былі надпісы нейкія. Але вось зараз такіх тут аказалося вельмі мала, таму што, говорят, людзі пачалі іх вывозіць, ну, говорят, на помнікі.
Зараз, панове, конечно, зіма, не лепшы час адпраўляцца ў падарожжа, але аматарам падарожжа гэта не перашкода. Але не забудьцеся ўзяць з сабой свой мабільны тэлефон, падключаны да кампаніі МТС, таму што ў падарожжы можаце патрапіць вось у такі лясны гушчар. А дзякуючы мабільнай сувязі МТС вы можаце зрабіць званок сябру, які прыйдзе вам на дапамогу. Вось гэтая каплічка стаіць якраз на ўскрайку Дубраўлян. Кажуць, што тут, на гэтым месцы, являлася тройчы Маці Божая. І вось у 1826 годзе пан Адам Гюнтер разам з мясцовымі жыхарамі, як тут сказана, з жыхарамі графства Дубраўлянскага, на тым месцы, дзе являлась Маці Божая, паставілі каплічку. Вось гэта старажытная каплічка якраз стаіць насупраць парку. Калі яна была пабудавана, невядома. Але вось думаю, што яна яшчэ памятае, як тут па парку, вакол каплічкі бегалі маленькія 3 сястрычкі, 3 дачкі Адама і Александры Гюнтэраў. І вось гэтыя 3 сястры, у адрозненні ад чэхаўскіх 3 сясцёр, не крычалі ўсё: «Я ў Маскву, Маскву хачу». А гэтыя сёстры паклалі сваё жыццё на алтар служэння радзімы. Самая меншая з іх, Габрыэля, стала знакамітаю паэтэсай. Энцыклапедычная даведка. Альбіна Габрыэля Пузына у дзявоцтве Гюнтер нарадзілася 24 верасня 1815 года. Пісьменніца, мемуарыстка. Да шлюба ў 1851 годзе з Тадзеўшам Пузынам жыла ў радавым маёнтку Дабраўляны. Трымала салон, збірала мастацкую калекцыю, бібліятэку, сябравала з Уладзіславам Сыракомлем, Станіславам Манюшкам, выдала некалькі зборнікаў лірычных вершаў, пісала апавяданні, фельетоны, камедыі. З юнацкіх гадоў вела дзённік, на падставе якога напрыканцы жыцця напісала ўспаміны «Мая памяць», у якіх апісала жыццё ўсіх слаёў грамадства Заходняй Беларусі і мастацкае жыццё краю. Пані Габрыэля, як яе бацька, вельмі любіла падарожнічаць. І вось з кожнага падарожжа яна таксама прывозіла нейкія старажытныя рэчы і заўсёды з радасцю вярталася ў свае родныя Дабраўляны. І вось уязджала заўсёды праз гэты старажытны мост, які перакінуты праз роў, у свой палац. І Дабраўляны яна любіла і прысвяціла ім шмат вельмі вершаў і паэму, якая так і завецца «Паэма пра Дабраўляны». Паэма гэта складаецца з 4 частак, і кожная частка адпаведна пары года. У ёй апісаны Дабраўляны вясной, зімой, летам і восенню. А яшчэ пані Габрыэля пісала драматычныя творы, і яе п'есы з поспехам ішлі на сцэне былой нашай сталіцы Вільні. Śnieg zasypał dzisiaj wszystkie drogi, niewinnością białym płaszczem, twoich śladów nie wypatrzę, nie mam cię na zawsze. Moje góry i doliny widziałyście może dziś, dokąd odszedł mój jedyny. Пані Габрыэля лічыла сваім духоўным настаўнікам Адама Міцкевіча, і яна яго з гордасцю называла ліцвінам, і сама заўсёды называлась ліцвінкаю. І вось калі Адам Міцкевіч быў у эміграцыі, то яна яму паслала туды ліст, прысвяціла яму верш, і разам з гэтым усім паслала яму яшчэ і букеці кветачак палявых красак, сабраныя вось тут, і флакончык вады з Нёмана. Калі яна памерла, то у часопісе «Край» пра яе сказалі, што пані Габрыэля была
была шчырай дэмакраткай і прыхільніцай беларускага люду, яго звычаяў і традыцый сыракомля жаночага роду. Дарэчы, паны юнтары сябравалі з Уладзіславам Сыракомляй. І Сыракомля неаднойчы прыязджаў вось сюды ў Дабраўляны. І вось мемуарысты апісваюць, што ён вось тут у Дабраўлянскім парку пасадзіў нават клён. І быў настолькі тады ўзрушаны, што ямку засыпаў не рыдлёўкаю, а голымі рукамі. Праўда, найсці мне той клён тут не ўдалося. Ну, не ведаю, можа, гэта ўдасца зрабіць вам. Ну, а любіла запрашаць Сыракомлю сюды ў Дабраўляны, старэйшая сястра Габрыэлі, Матыльда. На той час Дабраўляны былі яе рэзідэнцыяй. Энцыклапедычная даведка Матыльда Бучынская у дзявёцтве Гюнтер нарадзілася ў 1811 годзе. У 1834 выйшла замуж за Маўрыцыя Бучынскага, сына удзельніка паўстання Тадэуша Касцюшкі. Пасля смерці мужа у 1848 годзе Матыльда вярнулася ў Дабраўляны. Адсюль неаднойчы выязджала за мяжу. У 1859 годзе у Парыжы захапілася філантрапічнымі ідэямі. Вярнуўшыся на радзіму, разам з ксяндзом Шыманам Казлоўскім у Вільні арганізавала дабрачыннае братства святых Вінцэнта і Паўла для дапамогі усім абяздоленым. Стала яго прэзідэнтам. Пад кіраўніцтвам Матыльды Бучынскай братства разгарнула шырокую дзейнасць духоўнай і матэрыяльнай дапамогі бедным. Але ў 1861 годзе братства ўладамі было зачынена, а Бучынская адпраўлена ў Дабраўляны пад нагляд паліцыі. У 1863 годзе за падтрымку паўстанцаў Кастуся Каліноўска братства было разагнана, а кіраўніцтва кінута за краты. Матильда Бучынская адбывала ссылку ў Расіі, у Ніжагородскай губерніі. І вось пасля ссылкі она вярнулася на радзіму, а пасля паехала ў Варшаву да сваіх сяброў, дзе і памёрла. Дарэчы, Матильда Бучынская сябравала з Дуніном Марцінкевічам. І падчас паўстання Кастуся Каліноўска наш завны класік Дунін Марцінкевіч хаваўся вось тут, у Дабраўлянах. І тут, у гэтым паселішчы, ён правёў амаль год. Расказваюць, што царскія ўлады паслалі сюды разабрацца паручніка Харламова, ну, каб той разведаў, што гэта за чалавек, што пішет на местном наречии. Ну, і, кажуць, Харламов прыехаў сюды ў Дабраўляны, Дуніна Марцінкевіча сустрэў так добра, вельмі гасцінна, дастаў некалькі пляшак віна з паграбоў Гюнтера, ну, селі з ім выпілі. Пасля аўтар пінскай шляхты дапамог Харламову забрацца на коня, і Харламов назаўтра самому начальству доложил, что, маўляў, Винсент Дунин Марцинкевич очень хороший человек, и что он к повстанцам не имеет никакого отношения. Але гэта не дапамагло Дунину Марцинкевичу, ему пасля прыйшлося хавацца яшчэ ў Свіры, дзе ён быў схоплены паліцыяй і адпраўлены ў Мінскі суд. Пасля паўстання Кастуся Каліноўска Дабраўляны былі ўзяты ў казну і перададзены генералу расійскага войска Станіславу Хамінскаму. І вось панам Хамінскім Дабраўляны належалі аж да 1939 году. Дарэчы, вось гэтыя пабудовы з'явіліся тут менавіта пры панах Хамінскіх. Партнер программы – компания МТС. Якостная и надежная мобильная сувязь по всей Беларуси. Каб расказаць усё пра гэту невялічкую вёсачку, не хапае панове часу. А колькі ж сюды прыязджала розных знакамітасцяў, колькі тут было мастакоў, пісьменнікаў, паэтаў, музыкаў. Ну, недарэмна ж Дабраўляны заўсёды называлі прыстанак
муз. А вось сёння, калі ходзіш па гэтых старажытных дабраўлянах, то такое ўражанне, што быццам музы пакінулі гэтае месца. Але гэта, панове, на першы погляд. Таму што ўсяго тут столькі адбывалася, што музы крышку стаміліся і вырашылі адпачыць, задрамалі. Я будзіць іх тут не стаў. І скажу чаму. Таму што мне трэба збірацца ў наступнае падарожжа. А вось вы прыязджайце ў дабраўляны і творчых вам поспехаў. Да пабачэння!